Ну что ж, даражэнькія мои сябры-сяброўкі, браты і сёстры, вось вам яшчэ одно відэа з вёскі Янкавічы, з мясцовых могілак. Есть вот одно месца, я тут чытаў пра яго ў інтэрнетах, што гэта нейкія яшчэ паганскія ці то пахаванні, ці нейкія ідалы, крыжы яшчэ з паганскіх часоў. Ось, што тычыцца крыжоў, я, напэўна, думаю, яны ўсё ж такі нашы хрысціянскія, праваслаўныя. Не думаю, што паганы да хрышчэння Русі сталі бы рабіць крыжы. Думаю, ўсё ж такі крыжы хрысціянскія, але вось, што тычыцца таго ідалу, ён сапраўды можа быць старажытны. Яшчэ з тых самых паганскіх часоў даследчыкі пішуць, што гэты ідал яшчэ існуе тут ужо 3000 гадоў. Калі так, то гэта яшчэ дабалцкі перыяд, то індаеўрапейскі, ну, можа, раннебалцкі. І гэта можа быць сапраўдны нейкі паганскі ідал. А што тычыцца крыжоў, усё ж такі крыжы гэта ўжо хрысціянскія. Хутчэй за ўсё, гэта быў ранні перыяд ужо ахрышчанай Русі, можа, 11, 12, ну, 13 стагоддзе. Усё ж такі на крыжах ёсць нейкія паганскія сімвалы. Думаю, ўсё ж такі это быў такі перыяд, калі людзі хрысціліся, але па старой памяці яшчэ нешта такое язычніцкае, паганскае яшчэ заставалася ў галаве. І таму людзі маглі на сваіх крыжах нешта такое рысаваць. Ну, а вы як думаеце? Пішыце свае думкі ў каментарах.